Чыстасардэчнае прызнанне ад Лукашэнкі. Ён усё праваліў. Катастрофа ў сельскай гаспадарцы. Улады намагаліся это схаваць. У Беларусі хутка не застанецца малака і мяса. Выбух на футбольным стадыёне. Надзвычайная сітуацыя ў Барысаве. Субота. Добрый дзень. У нас на канале навіны пра Беларусь і наваколле. Пачынаем. Лукашенко нечакана зрабіў даволі шчырае прызнанне. Аказалася, што вынікі ўсіх яго шматлікіх замежных паездак пакуль існуюць пераважна на паперы. На нарадзе з урадам ён зноў пахваліўся сваімі дыпламатычнымі поспехамі. На моем уровне мы совершаем немало сложных, тяжелых командировок, как это было в последний раз, когда пришлось посетить 4 страны. Договариваемся. Там, где мы бываем, так, без лишней скромности скажу, что нас не просто хорошо принимают, нас понимают и с нами хотят сотрудничать. Паводле слоў Лукашэнкі, толькі падчас апошніх візітаў абмяркоўвалася каля 60 інвестыцыйных праектаў амаль на 6 мільярдаў долараў. Асаблівая надзея ён ускладае на Кітай. По Китаю, допустим, аж 2 десятка проектов. Вроде бы договорились на уровне президента. Вижу, что ответственные лица, которые ведут со мной переговоры, делегации, с другой стороны, как это в Индонезии было, в Мьянме и так далее, хотят с нами сотрудничать. Вось толькі ёсць адна праблема. Усе гэтыя мільярды пакуль існуюць толькі ў прэзентацыях і справаздачах. Таму Лукашенко сам задаў чыноўнікам цалкам лагічнае пытанне. Пусть ответственные лица от имени правительства, других органов власти скажут, а что же сделано? Побыл президент, договорились. Я стараюсь, чтобы в результате визита командировки окупались несколько раз. Это и происходит, но нам этого мало. Нам надо продавать свои технологии, продавать свою продукцию, которую мы производим и которая нужна в этих странах. Мы ж просто так не ездим. І сапраўды, знайсці вынікі няпроста. Напрыклад, яшчэ минулай восенню ўлады гучна абвясцілі, што аманскія інвестары ўкладуць 1,5 мільярда долараў у будаўніцтва цэлюлозна-папяровага камбіната ў Вічебскай вобласці. Але за 8 месяцаў праект так і не зрушыўся з месца. Лукашенко патлумачыў это, як звычайна, бюрократыяй. Оказывается, нужно аж 2 президентских указа. Первый, чтобы в буквальном смысле слова расчистить площадку под строительство старых инвесторов. Второй, чтобы запустить новый инвестпроект. Ну, 2 так 2. Неважно, 2 или 1, но вы внесите. Начинают предлагать, а давайте все в 1 указ, а другие в 2 указа. Чиновники переливают из пустого в порожнее, который месяц, а проект не двигается. Нялепшая сітуацыя з афрыканскімі праектамі. Лукашенко прызнаў, што патэнцыйным партнёрам патрэбныя не абяцанні, а рэальныя грошы. Как и Беларуси, этим странам нужны живые инвестиции, средства для строительства новых предприятий по нашим технологиям. Пока, например, в Африке у нас получается реализовать относительно небольшие проекты с прямыми белорусскими инвестициями. Атрымліваецца, што калі замежныя інвестары не спяшаюцца ўкладваць грошы ў Беларусь, то ўкладвацца давядзецца самой Беларусі. А вінаватымі, як заўсёды, зробяць чыноўнікаў, але ніяк не аўтараў усіх гэтых грандыёзных ідэй. І пакаранне для іх ужо гатовае. Боты одели, кирзовые сапоги и в армию. А вось сам Лукашенко, вядома, ні ў чым не можа быць вінаваты. У яго, як у Остапа Бендера, яшчэ столькі геніяльных ідэй. Маштаб крызісу ў беларускай сельскай гаспадарцы аказаўся настолькі сур'ёзным, што ўлады самі выпадкова раскрылі тое, што не збіраліся паказваць грамадскасці. У тэлеграм-канале Палаты прадстаўнікоў памылкова апублікавалі ўнутраны дакумент пра падзеж жывёлы і птушкі ў гаспадарках Вічебскай вобласці, але лічбы ў ім датычацца ўсёй Беларусі. Дакумент заўважыла наша Ніва. Паводле яго, толькі за першыя 6 месяцаў гэтага года ў краіне загінула больш за 76 тысяч галоў буйной рагатай жывёлы. Гэта яшчэ больш, чым год таму.
Пры гэтым найбольш праблем зафіксавана ў Гомельскай і Магілёўскай абласцях. Яшчэ больш трывожная сітуацыя з птушкай. Толькі ў Віцебскай вобласці за паўгода загінула больш за 2 мільёны курэй і іншай хатняй птушкі. І это пры тым, што ніякіх буйных эпідэмій афіцыйна не рэгістравалі. Аўтары дакумента наўпрост задаюцца пытаннем, ці сапраўды сітуацыя палепшылася ў некаторых рэгіёнах, ці пасля таго, як Лукашенка змякчыў праверкі, сапраўдныя маштабы падзяжу проста перасталі сумленна адлюстроўвацца ў справаздачах. Ёсць у дакуменце яшчэ адна магчымая схема. Больш за 7% жывёл адпраўляюць на мясакамбінаты яшчэ да афіцыйнай фіксацыі іх гібелі. Аўтары не выключаюць, што такім чынам частку падзяжу проста хаваюць ад статыстыкі. Асабліва цяжкае становішча з маладняком. Амаль палова ўсіх загінулых жывёл – гэта цяляты ва ўзросце да 2 месяцаў. Прычына зусім не ў рэдкіх хваробах, а ў дрэнным доглядзе, парушэнні кармлення і адсутнасці нармальнай вакцынацыі. Аўтары дакумента папярэджваюць, калі сітуацыя не зменіцца, Беларусь ужо ў найбліжэйшыя гады можа сутыкнуцца з дэфіцытам уласнага малака і ялавічыны. І пакуль Лукашенка патрабуе навесці парадак у сельскай гаспадарцы, складваецца ўражанне, што галоўнай праблемай становіцца ўжо не сам падзеж жывёлы, але і спробы схаваць яго сапраўдныя маштабы. Пакуль у Беларусі ўлады спрабуюць выратаваць жывёлагадоўлю ад масавага падзяжу, на мяжы з Расеяй узнікла яшчэ адна праблема. Раз сельгаснагляд паведаміў, што ў Смаленскай вобласці затрымалі каля тоны ялавічыны, якую спрабавалі ўвезці з Беларусі. Паводле звестак расейскага ведамства, мяса перавозілі без ветэрынарных дакументаў, без абавязковай маркіроўкі, а кіроўца нават не змог растлумачыць, хто адправіў груз і каму ён прызначаўся. Цяпер паходжанне мяса правяраюць у лабараторыі, пасля чаго расейскія ўлады вырашаць яго далейшы лёс. Улады Беларусі працягваюць рыхтавацца да самых розных надзвычайных сітуацый. Праўда, пакуль толькі на вучэннях. У Барысаве прайшлі спаборніцтвы брыгад хуткай медыцынскай дапамогі. Паводле легенды, на стадыёне адбыўся выбух, дзясяткі пацярпелых атрымалі траўмы, а медыкам давялося аказваць дапамогу ва ўмовах масавага паражэння. Адначасова кіроўцы хуткіх спаборнічалі ў экстрэмальным кіраванні і нават гулялі ў футбол на аўтамабілях. Арганізатары кажуць, што такія трэніроўкі дапамагаюць адпрацоўваць дзеянні пры буйных аварыях і іншых надзвычайных здарэннях. Пераможцы цяпер прадставяць Мінскую вобласць на рэспубліканскім этапе спаборніцтваў. Добра вядома, калі экстрэнныя службы гатовыя да любога сцэнару. Галоўнае, каб падобныя масавыя здарэнні так і засталіся толькі легендай для вучэння. Напрыканцы сваёй нарады Лукашенка зноў запатрабаваў ад чыноўнікаў менш паказухі і больш рэальнай працы. На нарадзе ён раскрытыкаваў міністраў, якія, паводле яго слоў, ездзяць на палях хутчэй дзеля тэлевізійнай карцінкі, чым дзеля сапраўднага вырашэння праблем. Пры гэтым сам Лукашенка растлумачыў, якім, на яго думку, павінен быць сапраўдны стыль працы чыноўніка. Просто в кабинетах не надо сидеть, поезжайте к людям, поговорите по-людски. Это очень важно. По-деловому. Надо ехать туда, где будет результат. Не надо это на публику показывать президенту по телевизору и прочее, прочее. Не надо. У меня другие методы работы, стиль работы. Я вижу, кто чем занимается. Пасля гэтага Лукашенка заклікаў чыноўнікаў не даваць невыканальных абяцанняў і займацца толькі тым, на што сапраўды ёсць грошы, якіх усё больш не стае. Праўда, менавіта такі стыль працы ўжо даўно стаў фірмовым і для самога Лукашэнкі. Пастаянныя паездкі па рэгіёнах з абавязковымі тэлекамерамі, публічныя разносы чыноўнікаў і паказальныя нарады, якія потым шырока транслююць дзяржаўныя тэлеканалы. На этом у нас усе навіны. Калі вы ў бяспецы, стаўце падабайкі, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі, пішыце ў каментарах, што вы думаеце пра гэтыя падзеі. І абавязкова глядзіце вячэрні выпуск з Александром Пучілам. Жыве Беларусь!